Біблія, кніга Быццё, раздзел 20. Абрагам падняўся адтуль на поўдзень і пасяліўся паміж Кадэсам і Сурам, і быў часова ў Герары. І сказаў Абрагам пра Сару, жонку сваю: «Яна сястра мая». І паслаў Авімелех, цар Герарскі, і ўзяў Сару. І прыйшоў Бог да Авімелеха ўначы ў сне і сказаў яму: «Вось ты памрэш за жанчыну, якую ты ўзяў, бо яна мае мужа». Авімелех жа не кранаў яе і сказаў: «Уладару, няўжо ты загубіш і невінаваты народ? Ці не сам ён сказаў мне: яна сястра моя, і яна сама сказала: ён брат мой. Я зрабіў гэта ў шчырасці сэрца майго і ў чысціні рук маіх». І сказаў яму Бог у сне: «Я ведаю, што ты зрабіў гэта ў шчырасці сэрца твайго і ўтрымаў цябе ад грэху прад мною, таму і не дапусціў цябе дакрануцца да яе. А цяпер вярні жонку мужу, бо ён прарок, і памоліцца за цябе, і ты будзеш жывы, а калі не вернеш, дык ведай, што канечне памрэш ты і ўсе твае». І ўстаў Авімелех рана раніцай і паклікаў усіх рабоў сваіх і пераказаў усе словы гэтыя ў вушы іхнія. І людзі гэтыя вельмі напалохаліся. І паклікаў Авімелех Абрагама і сказаў яму: «Што ты з намі зрабіў? Чым зграшыў я супроць цябе, што навёў быў на мяне і на царства маё вялікі грэх? Ты учыніў мне дзеі, якіх не учыняюць». І сказаў Авімелех Абрагаму: «Які ты меў намер, калі учыняў гэтую дзею?» Абрагам сказаў: «Я падумаў, што няма ў месцы гэтым страху Божага, і заб'юць мяне за жонку маю. Ды яна і сапраўды сястра мне. Яна дачка бацькі майго, толькі не дачка маці маёй, і зрабілася маёю жонкаю. Калі Бог павёў мяне вандраваць з дому бацькі майго, дык я сказаў ёй: зрабі мне гэтую ласку, у якой не прыйдзем мы месца, усюды кажы пры мне: гэта брат мой». І ўзяў Авімелех дробнага і буйнога быдла, і рабоў і рабыняў, і даў Абрагаму, і вярнуў яму Сару, жонку ягоную. І сказаў Авімелех: «Вось зямля моя перад табою, жыві дзе табе заўгодна». І Сары сказаў: «Вось я даў брату твайму 1000 сікляў срэбра, вось гэта табе пакрывала на вочы перад усімі, хто з табою, і перад усімі ты апраўданая». І памаліўся Абрагам Богу, і ацаліў Бог Авімелеха і жонку ягоную, і рабыняў ягоных, і яны пачалі радзіць. Бо замкнуў Гасподзь кожнае чэрава ў доме Авімелеха за Сару, жонку Абрагамову.